Прыкладна з 80 рэгіёнамі Расіі ў Беларусь гандаль, скажем так, звыш 100 мільёнаў даляраў. Вось Лукашенко там ездзіць у некія краіны, скажем, у тую Манголію, з якой амаль няма гандлю, там ездзіць у краіны Афрыкі, з якімі ўвогуле нулявы гандаль. А тут на рэгіён расійскі прыходзіцца да 100 мільёнаў, а на некаторыя важныя рэгіёны і гаворка пра мільярды ідзе. Таму это лагічна сустракацца з тымі суб'ектамі, кіраўнікамі суб'ектаў, які есть мой інтарэс, гандлёвы інтарэс. Іншая справа, што зразумела, сустрэча з губернатарам гэта не царская справа, але у Беларусі і Расіі свае асобыя адносіны, і Лукашенко не лічыць для сябе некім такім не вельмі прыемным сустракацца з кіраўніком не свайго ўзроўню.